Вітаю, паважаныя слухачы і гледачы гэтага стрыму. Пры мікрафоне са студыі Еўрарадыё працуе Марыся Вайтовіч, а ў нас у гасцях юрыст Алесь Михалевич. Вітаю вас. Добрый дзень. Будзем размаўляць пра самыя цікавыя кейсы, якія ёсць у нашых навінах Беларусі і свету. Я заклікаю вас быць актыўнымі, пакідаць свае каментары, пытанні ў чаце пад нашым стрымам, каб наш эфір быў яшчэ больш цікавым. Пачнем з самага апошняга. 22 грамадзяніна Беларусі, якія ваявалі на баку Расіі, цяпер знаходзяцца ва ўкраінскім палоне. Такая навіна сёння з'явілася ў стужцы. Яшчэ 7 беларусаў з расійскім грамадзянствам ужо абмянялі на ўкраінскіх военнапалонах. Алесь, з юрыдычнага пункту гледжання, хто яны для Беларусі, ці павінна беларуская дзяржава абараняць іх як сваіх грамадзян, нават калі яны ваявалі на баку Расіі, ці удзел у вайне супраць Украіны фактычна змяняе гэтую сітуацыю? Ну, думаю, што мне бы вельмі хацелася, каб тая Беларусь, светлая Беларусь будучыні змагалася за кожнага свайго грамадзяніна незалежна ад поглядаў. Я узгадваю сітуацыю з Насцей Рыбкай, такой дзяўчынай, якую там па выніку беларуская ўлада за яе заступілась, каб яна там не патрапіла ў Маскву, каб яе своечасова перадалі ў Беларусь. Ну, то мне здаецца, за кожнага грамадзяніна Беларусі афіцыйны Менск павінен скажам, упрагацца, павінен адстойваць іх інтарэсы, нават калі гэта людзі, якія пагадзіліся ваяваць па баку Расіі. Юрыдычна, як бы, можна абвяшчаць, што яны здзяйсняюць злачынства, бо я лічу, што наёмніцтва, як бы любое наёмніцтва, можна разглядаць як злачынства, так? Але яны застаюцца грамадзянамі Беларусі, і Беларусь, безумоўна, мусіць іх абараняць. І вось яшчэ другі бок гэтай гісторыі, калі беларус з'яўляецца грамадзянінам Беларусі і Расіі, але ваюе за Расію. Ці можа яго падвойнае грамадзянства ўплываць на перамовы аб абмене? І ці не атрымліваецца, што ў такіх выпадках Расія можа выкарыстоўваць беларусаў як сваіх грамадзян, а Беларусь фактычна ухіляцца ад адказнасці за іх лёс? Ёсць універсальнае правіла. У тых краінах, дзе дазволена падвойнае грамадзянства, чалавек самой краінай заўсёды трактуецца як грамадзянін, як грамадзянін сваёй краіны. Што это азначае ў практыцы? Калі чалавек знаходзіцца ў следчым ізалятары, напрыклад, ну то консула замежнай дзяржавы да яго не дапусціць, бо ён мясцовы грамадзянін. Гэта, дарэчы, вельмі частая з'ява, напрыклад, грамадзян Ізраіля, якія адначасова грамадзяне Украіны, прыехалі ва Ўкраіну наведаць сваякоў і не могуць выехаць, бо Украіна іх трактуе як патэнцыйна вайскова абавязаных і забараняе ім выезд. Ну, то бок, гэта заўсёды дзяржава трактуе сваіх грамадзянаў як сваіх. Ну, а што датычыцца пытанняў абмена, ну, то трэба глядзець, я думаю, якая краіна больш уплывовая, якая краіна хутчэй іх выцягне. Безумоўна, як мне здаецца, у пытаннях расійска-украінскіх абменаў, як бы, безумоўна, Расія мае больш козыраў, таму што, ну, все мы разумеем, што абменны фонд весь час папаўняецца, і людзі пасля мяняюцца па нейкіх там формулах. Дзякуй вялікія. Пачнем яшчэ з адной галоўнай лічбы, якую сёння таксама прагучала. Паводле вясны ў Беларусі ўжо як мінімум 29 палітвязняў, якія асуджаныя на 20 і больш гадоў. Што гэта за змена маштабу рэпрэсій? Мы ўжо гаворым не пра асобныя жорсткія прысуды, а пра сістэму, якая гатовая сабіраць у чалавека дзесяцігоддзі жыцця? Я думаю, што заўсёды сістэма была гатовая забіраць дзесяцігоддзі жыцця. Я, калі шчыра, на жаль, з'яўляюся в нейкім сэнсе песімістам. Ёсць такі анекдот, калі песіміст кажа, горш не будзе, а аптыміст кажа, будзе. Дык вось я з'яўляюся в нейкім сэнсе такім аптымістам, і я, напрыклад, асабіста вельмі здзіўлены, што Лукашенка пры ўсіх ягоных, назовем так, маразмах да гэтага часу не пайшоў у прымяненне вышэйшай меры пакарання ў адносінах да апазіцыі. Гэта цудоўна, я гэтаму вельмі рады, але, безумоўна, вось гэтыя 20гадовыя тэрміны, ну, так яно на сённяшні дзень выглядае. Просто будзем спадзявацца, што гэтыя людзі будуць мець все статусы палітычных вязняў, ну і як і першапланавыя лідары 20-го года, яны не адседзяць свае тэрміны. Але як бы в нейкі момант уладзе трэба было паказваць, што ідзе падвышэнне градуса, ну і вот такім чынам яны гэта падвышаюць, калі пачынаюць даваць больш за 15-20 гадоў.
Сярод гэтых людзей не толькі тыя, каго ўлада абвінавачваюць у рэальных нейкіх там гвалтоўных нібыта дзеяннях, так 25 чалавек атрымалі абвінавачванні ў акце тэрарызму, 10 у здрадзе, так званай здрадзе дзяржаве. Вось атрымліваецца, што слова тэрарызм яно становіцца універсальным такім юрыдычным інструментам, які дазваляе даваць фактычна пажыццёвыя тэрміны. Я думаю, што і экстрэмізм і тэрарызм вельмі моцна дэвальвуецца, ужываецца налева і направа і стварае вось такія магчымасці абвінавачваць людзей у чымсьці вельмі страшэнным. Што датычыць здрады дзяржаве, збольшага гэты артыкул выкарыстоўваюцца да тых, каго Лукашенко называе здраднікі, то есть тыя людзі, якія быццам бы працавалі на дзяржаву і в нейкі момант перайшлі, але абсалютна спакойна таксама выкарыстоўваецца і да людзей з апазіцыі. Ёсць яшчэ адна практыка. Чалавек ужо атрымаў велізарны тэрмін, але ў калоніі яго могуць зноў судзіць за, напрыклад, непадпарадкаванне там адміністрацыі, так, дадаць яшчэ нейкія годы. Ці можна сказаць, што беларускі пенітэнцыярная сістэма цяпер можа фактычна бясконца працягваць тэрмін зняволення, і ці ёсць, вось я разумею, што мы жывём у такім свеце, але ці ёсць нейкія механізмы сёння гэтаму процівадзейнічаць? Я думаю, што няма ніякіх механізмаў. У сэнсе механізм гэта змена улады ў Беларусі, таму што гэтая магчымасць ламаць людзей у турме, калі табе застаецца быццам бы там паўгады ці 3 месяцы да вызвалення, і аказваецца, што ты злосны парушальнік, і табе ў плечы кідаюць яшчэ год, і так можна рабіць дэ-факта бясконца. Гэта такі метад псіхалагічнага ціску, гэта метад, каб было магчыма людзей ламаць, у тым ліку псіхалагічна, ламаць на прызнанне віны, на падпарадкаванне адміністрацыі, на прашэнне памілавання і так далей. Так? І на вялікі жаль гэта частка вось гэтай жудаснай практыкі катаванняў, і гэту сістэму проста трэба мяняць карэнным чынам. Я не думаю, што ёсць нейкія механізмы падправіць, каб проста такога ў Беларусі не было. Давайте уявім сітуацыю, што вы нікуды не з'ехалі з Беларусі, і вы сёння маеце магчымасць працаваць з людзьмі, якія апынуліся ў той ці іншай сітуацыі, іх там, напрыклад, па такім самым пытанням па палітыцы яны ідуць там за краты, так, ім там прызначаюць велізарныя тэрміны, ўсё. Як бы вы працавалі з такімі людзьмі сёння? Вы спрабавалі уявіць вось такую магчымасць? Што бы вы ім раілі гэтым людзям, разумеючы тое, што, напрыклад, калі чалавек там можа нешта не тое як бы зрабіць у калоніі, то ягоны тэрмін можа быць яшчэ большым? Я заўсёды вельмі асцярожны у тым, калі раю людзям нешта канкрэтнае рабіць, калі раю нейкія паводзіны. Я заўсёды спрабую гэта ўзгадняць з асабістым тыпажом чалавека, ці гэта чалавек, які гатовы трымаць удар, ці гэта чалавек, які не вытрымае гэтага удару. Ад гэтага проста залежыць заўсёды тая ці іншая парада, і плюс да гэтага я ніколі не раю адзін варыянт. Я заўсёды паказваю некалькі варыянтаў і распавядаю, што ідзе, што называецца ў прыкупе да кожнага з гэтых варыянтаў. Наколькі моцнае будзе катаванне, наколькі, напрыклад, класіка жанра, калі ты на старце, табе трэба прызнаць віну, не прызнаць віну, пайсці на супрацу, не пайсці на супрацу, нашмат лягчэй адразу паказаць сябе вельмі моцна, скажам так, ідэйным чалавекам, і в нейкі момант ад цябе адстануць. Так, самае горшае гэта паказваць, што ты вагаешся, і тады цябе проста спрабуюць, скажам, варыць на павольным вагні і давесці да адпаведнай кандыцыі. Таму я заўсёды вельмі моцна гляджу на псіхалагічны вобраз чалавека, на тое, якія у яго каштоўнасці, і таму што тое, што з'яўляецца добрай парадай для аднога, можа быць вельмі дрэннай парадай для іншага. Я скажу так, напрыклад,
я калі знаходзіўся ў турме 2010-11 годзе, мой адвакат, якога я безумна паважаю і люблю, які сапраўды быў на маім баку, за што і паплаціўся адвакацкай ліцэнзіяй, Олега Геев, ён мне параіў, паколькі я не ўдзельнічаў ні ў чым з таго, чым я абвінавачваўся, параіў мне пачаць даваць паказанні. І з аднаго боку, з фармальна-прававой такой кропкі гледжання, это было вельмі правільная парада. З іншага боку, як я сёння бачу, у маіх умовах мне было правільна ўвогуле нічога, ніякіх паказанняў не даваць і ні пра што з імі не размаўляць. Таму кожны раз, калі ты працуеш з людзьмі і кансультуеш людзей, трэба даваць некалькі варыянтаў, трэба тлумачыць, што ідзе за кожным з іх, дзе можа быць павелічэнне ціску, дзе ад вас могуць, напрыклад, ад чалавека могуць пэўны момант адстаць, пэўны момант могуць перастаць, скажам, дадаткова ціснуць. І таму я думаю, што тут таксама вельмі вялікая праблема, што у адвакатаў звычайна вельмі слабая псіхалагічная падрыхтоўка, просто слабая, ну, бо адвакат не ёсць псіхолог, так? У нармальнай краіне прафесіянал займаецца адной галіной, яму не трэба адначасова мець там 3-5 прафесій. У беларускіх умовах, на вялікі жаль, вельмі часта табе трэба адначасова глядзець і юрыдычную частку, ад якой вельмі мала залежыць, але штосьці можа залежыць, так? І адначасова глядзець частку псіхалагічную. Зразумела, дзякуй вялікі за гэтую гісторыю і прыватны прыклад. Асобная гісторыя былы супрацоўнік мытні Яўген Гурыновіч. Паводле праваабаронцаў, пасля затрымання яго жорстка збілі. Ён атрымаў сур'ёзную траўму спіны і інваліднасць. Цяпер у калоніі ён перасоўваецца на мыліцах, але яго выводзяць на працу і нават змяшчаюць у ШЗА. Што ўвогуле засталося ад самого паняцця права зняволенага сёння ў сістэме Беларусі? Ну, мы так гаворым, як быццам это права калісьці было. Мы мусім разумець, што Савецкі Саюз самымі жудаснымі традыцыямі 37-го года, сталінскіх рэпрэсій, проста плаўненька перайшоў в лукашэнкаўскую Беларусь. І таму, як бы, калі мне кажуць, што былі нейкія традыцыі правоў зняволеных, на вялікі жаль, для нашай краіны гэта неправда. Мало таго, я скажу, што і увесь свет таксама трэба разумець, што функцыянуе і ішоў правы зняволеных адносна нядаўна. Я памятаю наведванне ў Белфасте, у паўночнай Ірландыі мясцовай турмы, дзе я чытаў правілы цялеснага пакарання, якія былі адменены ў 1956 годзе. То бок да 1956 года за нейкія парушэнні можна было прымяняць цялесныя пакаранні. У Великобритании, у Белфасте, у паўночнай Ірландыі, так? І таму, як бы, ад правоў нічога проста, ну, ад іх у Беларусі нічога не магло застацца, бо іх проста не было. А так сістэма, на жаль, заўсёды функцыянавала. Я памятаю мой любімы прыклад. Я падчас выбарчай кампаніі, як кандыдат у прэзідэнты, наведаваў вельмі шмат раёнаў і сустракаўся заўсёды з кіраўнікамі мясцовай міліцыі. І в адным з раёнаў паўночна-заходняй Беларусі я прыходжу да начальніка міліцыі, там з ім размаўляю і пытаюся, як тут у вас з катаваннямі. А ён мне абсалютна шчыра так гаворыць: «О, Алесь, не, нам это уже давно забаранілі рабіць, табе трэба ехаць в следчыя ізалятары». То бок, як бы, людзі пра гэта, ну, то есть, сістэма ніколі не мянялася. Просто, як бы, было пытанне, дзе можна прымяняць катаванні, дзе нельга прымяняць катаванні, на якім узроўні яны прымяняюцца, на якім не. І все. А цяпер ёсць адчуванне, што... Яны дазволены паўсюль. Яны дазволены ад раённага аддзялення міліцыі па любыя дзяржаўныя установы, сілавыя установы. Тое, што прарабляе Губопік, які ввогуле проста выключаны з прававой сістэмы, выключаны з усяго, ну, это ввогуле асобная проста рэч. Так? Калі людзі проста адчуваюць поўную беспакаранасць, і, на жаль, яны поўнасцю беспакараныя. Я не ведаю, ці магу я запытацца, ці вы ў курсе, калі, вось, напрыклад, як мы ведаем, што за кратамі загінуў мастак Алесь Пушкін, так, ёсць там іншыя гісторыі таксама, Вітольд Ашурак, так, калі адбываюцца такія сітуацыі, наколькі сур'ёзным павінна быць расследаванне такіх спраў, і ці калі-небудзь праводзіліся яны ў Беларусі нефармальна?
Я думаю, што я не ведаю некіх нефармальных, в сэнсе, каб сапраўды па поўнай праграме з допытамі і з жаданнем дабрацца да ісціны было гэта зроблена. А звычайна, фармальнае расследаванне ёсць, толькі гэта проста пацвярджае, што вот сардэчная недастатковасць, чалавек сам упаў, ніякіх там катаванняў, ніякіх уздзеянняў не было. Вельмі часта відэо назірання, якое вядзецца, оно проста кудысьці знікла, таму што яго перасталі там записываць в нейкі момант і так далее. Гэта класіка жанра, на вялікі жаль, Беларусь у гэтым плане прагрэсуе в найгоршых сваіх практыках, што трэба зазначыць, што ўсё ж такі пасля гэтага кожная канкрэтная зона, кожнае канкрэтнае месца пакарання, дзе чалавек памёр, на нейкі час там сітуацыя паляпшаецца. Але гэта жудасна, калі паляпшэнне сітуацыі адбываецца праз смерць чалавека. Яшчэ адзін момант. Гурыновіч і яго калегі, паводле інфармацыі Dissident Buy, маглі перашкаджаць схемам кантрабанды беларускіх цыгарэт у Еўрасаюз, у тым ліку з удзелам дзяржаўных структур. Ці можа гэтая справа паказаць, што ў Беларусі палітычны пераслед часам пачынаецца не з палітыкі, а з таго, што чалавек пераходзіць дарогу сістэме і яе інтарэсам? Але гэта было ўжо дзесяткі разоў, так? Калі карупцыйныя ці іншыя справы, эканамічныя справы выкарыстоўваліся для палітычнага пераследу. У гэтым няма абсалютна нічога новага. Такія рэчы адбываліся дзесяткі разоў, і на вялікі жаль, вельмі часта беларускае грамадства заслаба рэагуе на падобныя рэчы. Напрыклад, калі была масавая справа гарадзенскіх мытнікаў, па якой мой калега з каардынацыйнай рады, сябра каардынацыйнай рады, таксама як і я, Алесь Юркоіць, адседзеў вельмі шмат гадоў у турме. Большасць беларускага грамадства, па меншай меры тая яго частка, якую звычайнага грамадства, якое я бачыў, казалі: ха-ха-ха, гэта ж мытнікі. Як быццам мытнікаў можна за штосьці сажаць проста таму, што яны працуюць у мытні. Так, гэта вельмі дрэнны падыход, гэта такі падыход, які руйнуе і дзяржаўныя інстытуцыі. Калі аказваецца, што нейкі чалавек, калі в нейкім дзяржаўным органе працуе, все, ён ужо заведама адразу з самага пачатку нейкі дрэнны чалавек. Дзякуй вялікі, сябры. Я нагадаю, што у нас у гасцях сёння юрыст Алесь Михалевич, я Марыся Вайтовіч, гэта Еўрарадыё, і я б хацела зачытаць некаторыя каментары, пытанні, якія прыходзяць у нас у чат. Прывітанне ўсім. Так. Сагапатова, віоленс, я не ведаю, як прачытаць, выбачайце. Прывітанне Сакабато. Окей. Гэта стэрэатып, але чула, што катаванні ў турмах у Савецкім Саюзе пасля смерці Сталіна спыніліся і аднавіліся яны ўжо ў Расійскай Федэрацыі. Чула ад расійскіх, таму гаворка пра Расійскую Федэрацыю. Правда, гэта не тычыцца карнай псіхіятрыі. Я думаю, што я не то, што думаю, я, на жаль, цікаўлюся гэтай тэмай, даследаваў, чытаю шмат літаратуры. Катаванні ў Савецкім Саюзе ніколі не спыняліся. Заўсёды, як у маім прыкладзе пра начальніка міліцыі, які сказаў, што ў нас на ўзроўні раёна гэта ўжо забаронена, вам в обласці в следчыя ізалятары трэба ехаць. Так? Заўсёды было пытанне, на якім узроўні гэта дазволена, на якім узроўні не дазволена. І заўсёды катаванні прымяняліся, былі месцы, дзе, напрыклад, утрымліваліся вары в законе, якіх ламалі, так? І, канешне, хтосьці скажа: это ж катаванне ў дачыненні да вароў в законе это дазволена, таму што это ж крымінальнікі, іх трэба ламаць і все такое. На жаль, для мяне, не на жаль, а на шчасце для мяне, як для адваката, як для чалавека, у якога ёсць свядомасць права, нельга прымяняць катаванні ў адносінах ні да кога, ні пры якіх абставінах, нават калі чалавека злавілі і ён ведае, дзе зараз адбудзецца тэрарыстычны акт і так далей, і все скажуць: конечно ж, трэба ў яго там пабіць, там рукі выламаць і так далей, каб ён хуценька сказаў, каб перадухіліць тэрарыстычны акт. Ні пры якіх абставінах нельга прымяняць катаванні, ні ў адносінах ні да каго. Мы павінны ўзгадаць, што лукашэнкаўская сістэма сваё умацаванне пачынала ў тым ліку з расстрэлаў крыміналітэта. Калі мой сусед, я вырас на Камароўскім рынку ў Менску, калі мой сусед, боцман, які лічыўся трымальнікам крымінальнага абшчаку, быў проста расстраляны в дзённы час з аўтаматаў Калашнікава там дзесяткамі куль, так? І такія рэчы ў Менску адбываліся масава, і народ тады
Ну, я думаю, што ва масе сваёй падтрымліваў, як это, ну, трэба з крыміналітэтам навесці парадак і так далей. Дык вось, з майго пункту гледжання катаванне нельга прымяняць ніколі і нідзе. А ў Савецкім Саюзе, вяртаюся, яны заўсёды былі дазволены, проста было пытанне, на якім узроўні яны дазволены. Ну вось тут прыводзяць у прыклад хрушчоўскую адлігу. Нібыта тады іх не было. Я думаю, што тады проста вызвалялі значную частку палітычных, тады вызвалялі значную частку крымінальнікаў, але на нейкім узроўні, на асобным узроўні, в асобных установах ўсё роўна катаванні былі дазволены. Так, угу. А можна папярэдняе пытанне? Зараз я пагляджу, дзякуй вам. Михалевич, норм спікер, запрашайце часцей. Часцей будзем запрашаць. Дзякуй вялікі. Спадзяюся, Еўрарадыё будзе запрашаць часцей. Так, зараз я знайду ваше пытанне, паспрабую. Дзякуй вам, што пішаце. Так. Беларуская апазіцыя 6 гадоў паўтарае мантры пра падтрымку дэмсілаў захадам. Па факту захад проста дае гранты на падтрымку штаноў і ўсё, а рэжым застаецца. Вельмі цяжка адказваць на пытанне, якога няма. Цяжка знайсці чорную кошку ў цёмным пакоі, асабліва калі яе там няма. Вельмі цяжка каментаваць такія рэчы. Я думаю, што беларуская апазіцыя, дакладней, беларускія інстытуты грамадзянскай супольнасці, інстытуцыі, такія як офіс Святланы Ціханаўскай, каардынацыйная рада, куды я ўваходжу, аб'яднаны пераходны кабінет, трымаюць месца Беларусі перад дэмакратычным светам, для дэмакратычнага свету, і трымаюць гэтае месца да таго моманту, пакуль і афіцыйны Менск, і людзі, якія сёння ў апазіцыі, у нейкі момант стануць адным цэлым і будзе нармальная прызнаная дэмакратычная ўлада Беларусі. Дзякую. Яшчэ одно пытанне з чату. Я знайшла Сакабатанон Віоленс. Наколькі можна пашкодзіць паведамленням праваабаронцам і нават лістамі? Я думала, што цішыня не дапамагае, але ўжо ведаю кейс, калі чалавек просіць яму не пісаць нават блізкім. Ён палі зняволеным. Думаю, што я заўсёды, як чалавек з крытычным мысленнем, я заўсёды сумняюся і лічу, што ёсць моманты, калі зашкодзіць можна. Але недавно у мяне быў канфлікт з адным з маіх бліжэйшых сяброў-паплечнікаў з студэнцкіх часоў адносна неабходнасці прызнання ці непрызнання блізкага яму чалавека палітвязня. І як бы я лічу, што ва ўсіх выпадках без выключэння трэба прызнаваць чалавека палітвязням, калі для гэтага ёсць адпаведныя падставы. І я лічу, што гэтым вы блізкаму чалавеку ні ў якім разе не нашкодзіце. Дадатковая медыйная актыўнасць, так, калі пра чалавека вельмі моцна шмат пішуць і так далей, гэта бывае по-рознаму, і на вялікі жаль часам такія рэчы заўважаюцца і ўнутры ізалятара, ўнутры турмы, ўнутры зоны чалавек можа за гэта атрымліваць дадатковае пакаранне. Але мой асабісты, скажам, падыход такі, што публічнасці шмат не бывае. Публічнасць, наадварот, дапамагае, яна дапамагае максімальна хутка выйсці, яна дапамагае сядзець у лепшых умовах, таму што калі інфармацыя прасочваецца, нават адміністрацыя гэта адчувае. Дзякуй вялікі. А яшчэ недавно пабачыла, як адна палізняволеная падзялілася ў соцсетках лістамі, якія ёй пісалі праз дысідэнт, праз нейкія платформы, якія даходзілі ці не даходзілі, ці яна атрымала толькі пасля таго, як выйшла з турмы. І я падумала і хацела заклікнуць вас усіх, пішыце лісты палітвязням. Пра гэта вось мы вельмі часта раней нагадывалі, а цяпер сталі нагадваць рэдка. Мне здаецца, што
нават калі гэтыя людзі не атрымаюць гэтыя лісты сёння, гэта вельмі моцная і сур'ёзная падтрымка, калі людзі выходзяць за крату, калі яны бачаць, колькі людзей увесь гэты час былі побач з імі і іх неяк маральна падтрымлівалі. Яны выходзяць, чытаюць усё. Я пра гэта сапраўды не думала, і проста вось калі трапіла на гэты пост, я згодны абсалютна, рабіце копіі гэтых лістоў, калі ў чалавека захоўваецца неактыўны Facebook, высылайце яму гэтыя лісты в Facebook, копіі, так? Бо я лічу, што тое, што беларуская ўлада робіць, яна спрабуе знішчыць памяць, яна спрабуе знішчыць падтрымку, знішчыць салідарнасць. А што мы павінны рабіць? Якраз проста наадварот, паказваць падтрымку, паказваць салідарнасць, захоўваць памяць і так далей. Так? І таму як бы рабіце копіі гэтых лістоў, высылайце, захоўвайце, капіюйце і проста пасля паказвайце, задасылайце на нейкі іншы адрас, дзе гэтыя лісты будуць захоўвацца. Пішыце новыя лісты таксама і падтрымлівайце ўсіх, хто выходзіць за крат. Сачыце, можна сачыць на розных нашых сайтах, і на дысідэнтах, і на сайце вясны, так, за тэрмінамі людзей, таму што людзі выходзяць ужо праз тое, што яны проста адсядзелі свае тэрміны, і, магчыма, вось ужо сёння камусьці патрэбна вашая падтрымка. Яшчэ адно пытанне з чата. Зноў беларусы спрачаюцца пра тое, ці трэба весці перагаворы з Лукой, каб вызваляць людзей і схіляць да гэтага захад. Як вы ставіцеся да такіх заклікаў, спадар Алесь? Мне, на жаль, таксама не вельмі магу зразумець сэнс пытання, ці патрэбны дыялог і патрэбныя перамовы з Лукой. Нейкія перамовы, нейкая камунікацыя, безумоўна, патрэбна. Гэта як калі ўявіць, ці там патрэбная сённяшняй Украіне камунікацыя з Беларусю, калі для Украіны Беларусь з'яўляецца дзяржавай суагрэсарам. Камунікацыя патрэбная заўсёды, каналы камунікацыі павінны быць. А ўжо пытанне, што мы прапануем, замен на што, якім чынам, ну, гэта ўжо не другаснае, это першаснае пытанне, але это ўжо другое пытанне, і ну і гэтым павінны проста займацца прафесіяналы. Я лічу, што можна зрабіць у плане вызвалення палітвязняў больш. Пры гэтым я як прадстаўнік каардынацыйнай рады, як дэлегат каардынацыйнай рады, я з'яўляюся прадстаўніком фракцыі «Латушка. Рух за свабоду», якая з'яўляецца фракцыяй, якая падтрымлівае ввядзенне санкцый, падтрымлівае умацаванне, павелічэнне санкцый, бо я лічу, што санкцыі доўгатэрмінова прыводзяць да вызвалення палітвязняў. Ёсць такая фраза, што санкцыі не дзейнічаюць, дзейнічае або магчымасць іх увядзення, або магчымасць іх адмены. Дык вот для таго, каб была магчымасць іх адмены, каб гэтыя санкцыі былі дадатковыя санкцыі. І толькі санкцыйны ціск, як бы не толькі, але гэта адзін з элементаў. Ён можа дазволіць вызваліць палітвязняў. А у чыстым выглядзе здаць усе пазіцыі і пагадзіцца там і як бы, ну гэта не выхад, таму што мы разумеем, што Лукашенко сажае новых людзей з адной вельмі простай мэтай. Ён хоча трымаць далей уладу, і яму гэтыя пасадкі патрэбныя для таго, каб застрашаць, каб пужаць грамадства, каб грамадства было пад кантролем. Сябры, дзякую вам за вашу актыўнасць, за тое, што пішыце пытанні, каментуйце нас, будьце яшчэ больш актыўнымі і нікуды не знікайце. Пераходзім да значна больш маладых яшчэ людзей. Такая ёсць тэма. Вясна паведамляе, што ў Беларусі на размовы ў КДБ пачалі выклікаць студэнтаў, якія вучацца ў Польшчы або толькі афармляюць дакументы на выезд. Прычым супрацоўнікаў цікавяць не толькі самі студэнты, але і іх аднакласнікі, аднагрупнікі, тэлеграм-чаты, знаёмыя за мяжой. Што сілавікі насамрэч спрабуюць знайсці ў гэтай інфармацыі? Ну, на жаль, я думаю, што проста зачыстка адбылася да такога ўзроўня, што сілавікі проста шукаюць любыя зачэпкі зачэпкі і выхады на тых людзей, якія знаходзяцца ў Польшчы, якія знаходзяцца в іншых краінах захаду. І
Яны спрабуюць з аднаго боку развіваць, скажем так, сваю кантактную базу, пашыраць там агентуру. Нагадваю пра тое, што все камунікацыі з беларускімі спецслужбамі, як правіла, заканчваюцца вербоўкай. Вам паступіць прапанова завербавацца, таму як бы калі ёсць магчымасць, пасылайце максімальна хутка, пасылайце гэтых людзей адразу. Калі вам тэлефануюць з нумара вашай маці, з вашага бацькі, проста кажыце, што вы не хочаце размаўляць, тлумачце сваім бацькам, што яны з вамі не ў кантакце, што яны перапынілі з вамі кантакт, што ў вас няма, што яны вас ввогуле придалі анафеме, абвінавацілі ва ўсіх грахах і так далей, і у вас няма з імі кантакта, рабіце так, каб проста ад іх адсталі, так, як бы, чым больш вы выходзіце на кантакт, чым больш, это як з тролямі, так, у інтэрнэце, чым больш вы адказваеце на іх злобныя паведамленні, тым больш яны гэтым харчуюцца, тым больш яны в гэта все ангажуюцца. Таму, як бы, калі ёсць магчымасць, проста перапыняйце кантакт, паведамляйце пра гэта в сваіх сацыяльных сетках, пішыце пра гэта, паведамляйце пра гэта ў праваабарончы цэнтр «Вясна», кажыце пра гэта журналістам, проста распаўсюджвайце пра гэта інфармацыю. Дзякую вялікі. Але вось таксама асабліва трывожна, што на такія размовы могуць выклікаць непаўналетніх. Ці ёсць у бацькоў нейкі рэальны спосаб абараніць дзіця падчас такой размовы, калі фармальна гэта можа выглядаць як проста прафілактычная гутарка? Ну, але Беларусь не ёсць прававой дзяржавай, не з'яўляецца прававой дзяржавай. Што мы будзем зараз гаварыць пра нейкія парушэнні, а патрабуеце там трэцюю дарослую асобу? На захадзе, напрыклад, у большасці краінаў, калі нейкія дзеянні з дарослай з непаўнагадовай асобай праводзяцца, павінны запрасіць або бацькоў, або там нейкую трэцюю асобу, там сацыяльнага там настаўніка, выхавацеля, там псіхолага са школы і так далей. Мы разумеем, што Беларусь это не прававая дзяржава, гэта все не працуе, і на вялікі жаль што-небудзь тут проста зрабіць крайне цяжка. Чаму такая увага менавіта да тых, хто вучыцца ці збіраецца вучыцца ў Польшчы? Ці можна сказаць, што для беларускай дзяржавы сам факт адукацыі за мяжой і кантактаў з іншымі беларусамі ўжо становіцца фактарам падозранасці? Безумоўна, ну а што, это зразумела, што калі чалавек вучыцца за мяжой, это як бы я чалавек, які нарадзіўся яшчэ ў глыбокім Савецкім Саюзе, я нарадзіўся ў 1975 годзе і памятаю, калі у кожнай анкете было пытанне, у савецкай анкете, ці есть ли родственнікі за граніцай. І наяўнасць сваякоў за мяжой заўсёды ўспрымалася як штосьці не проста падазронае, а як тое, што чалавека трэба прафілактычна дадаткова трымаць пад кантролем. Зразумела. А цяпер перайдзем да тых, хто ўжо з'ехаў. Беларусы ў міграцыі сутыкаюцца з адмовамі ў міжнароднай абароне, праблемамі з дакументамі і рызыкай апынуцца ў сітуацыі, калі вяртацца небяспечна, але легалізацыя ў іншай краіне не гарантавана. Увогуле такая сітуацыя ўжо даўно. Якая сёння галоўная юрыдычная памылка беларусаў, якія думаюць, я з'ехаў, значыць, я ўжо ў бяспецы? Тое, што, на жаль, Захад ідзе, Еўрасаюз, большасць краін Еўрасаюза ідзе ў змаганне з дадатковай эміграцыяй, у змаганне з дадатковымі азылянтамі, тымі, хто просіць статус бежанца, і беларусы пад гэта все будуць трапляць таксама. І таксама вяртаюся да таго, што я аптыміст, які гаворыць, песіміст кажа, горш не будзе, аптыміст будзе. Вот я такі аптыміст, які кажа, будзе горш. У Польші сітуацыя істотна пагоршыцца, яна ўжо пагоршылася ў Нямецчыне, а ў Нямецчыне таксама яшчэ істотна пагоршыцца. Палітычна, я заўсёды пра гэта кажу, будуць прыходзіць правыя партыі, антыэмігранцкія партыі, якія эксплуатуюць настроі антыукраінскія, а беларусы гэта будуць ісці пад тую самую, просто абсалютна падпадаць пад тыя самыя крытэрыі, ну і будуць змагацца, будуць спрабаваць ад беларусаў пазбаўляцца. Што датычыцца тых, хто просіць міжнародную абарону, трэба кожны раз паказваць вашу індывідуальную небяспеку вяртання. Што пагражае вам, у чым удзельнічалі вы, якая актуальная праблема для вас і так далей. Калі
частая сітуацыя, з'ехаў бацька ці маці, якую пераследавалі разам з непаўнагадовымі дзецьмі, пакуль яны тут сидзелі на розных візах, на розных відах на жыхарства, камусьці з паўнагадовых дзяцей исполнілася 18 гадоў. Ён падаецца асобна на міжнародную абарону, ён уже не можа быць фактычна вагончыкам за паравозікам за сваімі бацькамі, так? Ён падаецца асобна, і што ён піша? Што маю маці пераследуюць, майго бацьку пераследуюць. Что это означает в практике? Адмова, тому что переследуют не тебе, переследуют твою маці ці твоего бацьку. Тому як бы кожны раз свой асабісты кейс, свае асабістыя праблемы, чаму пераследуюць менавіта вас і якім чынам вас пераследуюць, чаму прадстаўніком якой групы вы з'яўляецеся і чаму вы лічыце, што менавіта вам пагражае небяспека. Можа, калісьці пра гэта трошкі размаўлялі, але хацела бы нагадаць, бо зараз такія сітуацыі не адзінкавыя, скажем так, калі, напрыклад, чалавека у Беларусі абвясцілі ў міжнародны вышук. Чалавек знаходзіцца тут, магчыма, у яго яшчэ ёсць нейкія там артыкулы, там, да, ну, немагчыма, а дакладна, калі абвясцілі, так. Ці дапаможа, ці можна дапамагчы сабе самастойна, умоўна кажучы, ну, напрыклад, пачаць пісаць у Інтэрпол лісты, пісаць, падкрэпляць, ну, нейкімі, вось я хадзіла на эфіры на Еўрарадыё, напрыклад, так, ці я хадзіла там на Белсат, ці нешта яшчэ, лісты з Белсату, з Еўрарадыё, што так, у нас гэты чалавек сапраўды быў. Вось мы можам сказаць, што гэта чалавек, які мае праблему з уладамі дзеючымі ў Беларусі, і вось гэты ўвесь вышук, гэта вось проста такая палітыка, на жаль, нашай дзяржавы. Ці ёсць сэнс у гэтым? Ёсць. Безумоўна, ёсць, але таксама трэба пісаць праваабарончыя арганізацыі, трэба паведамляць пра свой кейс, і праваабарончыя арганізацыі пасля што могуць зрабіць? Яны могуць пацвердзіць, што вы звяртались да іх і паведамлялі пра свае праблемы, так? Таксама медыйна і публічныя фігуры заўсёды лепш трактуюцца, таму што ты можаш паказаць, што ты частка, скажем так, публічнай прасторы, ты увесь час каментуеш, там не ўвесь час, ты выступаеш казаў пра сваю праблему, таму як бы для мяне, я лічу, напрыклад, што публічнасць, яна безумоўна вельмі моцна дапамагае, і калі у вас ёсць пераслед у Беларусі, гэта таксама вельмі частка вельмі стандартнай схемы камітэта дзяржаўнай бяспекі і беларускіх уладаў. Не паведамляйце пра свае праблемы, таму што у вас застаюцца бацькі, у вас застаюцца там сваякі, дзеці і так далей. Як бы на шчасце, пакуль што ад бацькоў і ад сваякоў вельмі хутка адчапляюцца, калі вы паводзіце сябе упэўнена і калі вы іх пасылаеце. Я вяртаюся да таго, што калі вас вярбуюць, самае страшнае, што можна зрабіць, это паказваць нерашучасць, што вы дзесьці ўжо, а вы гатовы выходзіць на камунікацыю, а вы там як бы ой-ой-ой, я баюся, але ўсё ж такі і так далей. Бо тады як бы вы патрапляеце да гэтых людзей у ранг перспектыўных і з вамі проста пачынаюць весці нейкія перамовы. Калі вяртацца да пытання пра атрыманне статуса, любая публічнасць, любыя ўзгадкі пра вас в сродках масавай інфармацыі, нават у Фейсбуку, у сацыяльных сетках, перапосты, лайкі і так далей, гэта ўсё для вас вельмі важныя дадатковыя рэчы. Вось яшчэ у нас не так шмат часу, але хочацца гэтае пытанне важнае. Калі чалавек за мяжой атрымлівае адмову ў абароне або дакументах, ён часта не разумее, што рабіць далей, так, адмовілі, так? Які павінен быць першы крок? Шукаць адваката, абскарджваць рашэнне, звяртацца ў праваабарончыя арганізацыі, чаго дакладна не варта рабіць самастойна? Я думаю, што кожная краіна Еўразвяза, Еўрапейскага Саюза мае звычайна две інстанцыі, мінімум две інстанцыі, куды можна далей ісці з абскарджаннем. Рыхтуйце дакументы, шукайце адваката. Вельмі часта можна зрабіць это абскарджанне, калі няма магчымасці знайсці адваката, калі той, каго вам у краіне прадаставілі, напрыклад, па гэтым пытанні, там не здольны гэта якасна зрабіць. Ну,
просто, што называецца, Google дапамогу з дапамогай, не ведаю, штучнага інтэлекта і так далей. Рабіце абскарджанні і ідзіце, самае галоўнае, вытрымлівайце прававыя нормы па часу абскарджання. Вы можете просто напісаць вельмі простую скаргу, падаць яе своечасова і пасля даносіць розныя матэрыялы. То бок самае галоўнае, што называецца, не прапусціць свае тэрміны і просто нармальна ўвайсці ў працэс абскарджання. Што датычыцца перспектыў, увогуле, я думаю, што беларусы, асабліва ў Польшчы, вельмі разбэшчаныя, скажу такім тэрмінам. Таму што шмат гадоў Польша беларусам давала міжнародную абарону па меншай меры на ўзроўні дадатковай абароны. Любы практычна беларус, які звяртаўся, гэтую абарону атрымліваў. Так? І гэта в нейкім сэнсе беларусаў разбэсціла, бо ёсць краіны, такія як, напрыклад, Злучаныя Штаты, дзе на ўзроўні адміністрацыйнага органа, які разглядае заяўкі, працэнт гэтых пазітыўных вынікаў крайне малы. І заўсёды проста пра все практычна кейсы адміністрацыйны орган кажа: ідзіце в суд, даказвайце в суде. Так? І таму як бы трэба рыхтавацца да таго, што будуць судовыя паседжанні, трэба рыхтавацца да таго, што без судовых інстанцый будзе атрымаць статус все цяжэй і цяжэй. І, на жаль, такая сітуацыя будзе не толькі ў Польшы, перш за ўсё не ў Польшы, а перш за ўсё ў іншых краінах, але таксама і ў Польшы. Ну, апошняе самае пытанне. Прапаганда рэгулярна выкарыстоўвае гісторыі беларусаў, якія пасля эміграцыі страцілі працу, статус або ўзровень жыцця. Напрыклад, пасля вашага душэўнага інтэрв'ю для Deutsche Welle, дзе вы, Кацярына Ваданосава і таксама спевак Абсент, шчыра расказвалі пра складаныя перыяды ў эміграцыі, а таксама наадварот, што змянілася ў лепшы бок. Тэлеграм-канал «Жоўтыя слівы» ёсць такі, да, ёсць. Ператварылі размову ў гісторыю пра тое, што ў Еўропе беларусы сталі жабракамі. Чаму прапаганда так баіцца менавіта шчырай гісторыі пра цяжкасці эміграцыі? Ці не таму, што чалавек можа адначасова сказаць: мне было цяжка, але я ўсё роўна не хачу вяртацца ў рэпрэсіўную Беларусь? Я думаю, што прапаганда, она заўсёды хоча паказаць усё у сваім стылі. Яны выкарысталі маю гісторыю пра то, як я ў першую сваю эміграцыю. Я першай эміграцыі быў з 2011 по 2015 год, калі яшчэ толькі атрымліваў юрыдычную адукацыю і мяне не было яшчэ адвакацкай ліцэнзіі ў Чэхіі. Я в нейкі час працаваў начным рэцэпцыяністам на рэсепшэне ў гатэлі. Так? І, як мы ведаем, любая праца – гэта нармальна. Працаваў я, апроч таго, што я працаваў на рэсепшэне, я выкладаў в амерыканскім універсітэце некалькі гадзін на тыдзень і так далей. То бок, нават са статусам было не так все адназначна, маю на ўвазе, са стратай статуса. Але гэтую гісторыю далі якраз у тым святле, што ў яго ў Беларусі было ўсё, а калі ён стаў беглым, вот паглядзіце, ён там все страціў. Плюс я гаварыў пра тое, што мне, напрыклад, у Варшаве некамфортна праз тое, што тут няма побач азёраў. Я вырас на азёрах, для мяне азёры гэта маё, скажам, маё тое месца, дзе я праводжу час не толькі летам, але і зімой, там, і восенню і так далей. Ну і проста геаграфічна тыя, хто жывуць у Варшаве, ведаюць, што тут для таго, каб паехаць на азёры, рэальна трэба праехаць больш за 100 кіламетраў ці 150 кіламетраў. Так? І таксама прапаганда гэта выкарыстала і паказала: ай-яй-яй, паглядзіце, якім там некамфортна жывецца і так далей. А вось калі б яны не спрабавалі там змагацца там, ну, я не ведаю, як яны напісалі, там за свае правы, ці там за вот калі б ім і вот штосьці не спадабалася, таму яны гэта все страцілі. Ну, але прапаганда на то і прапаганда, каб вырываць з кантэкста некаторыя фразы і паказваць, што паказваць і спрабаваць прапагандаваць, што вось трэба пагаджацца з усім, што ёсць у Беларусі, і як бы і будзе вам шчасце, так? Ну, але што датычыцца мяне асабіста, то трэба просто разумець, што ў мяне не было варыянту ціхенька жыць у Менску, бо
что называется, по совокупнасці заслугаў, по сукупнасці таго, што я рабіў ўсё сваё жыццё, ну, у любым выпадку я бы быў у турме. У мяне яшчэ да гэтага часу не закрыта крымінальная справа з 2010 года, у мяне ўжо ёсць некалькі крымінальных справаў пазнейшых. І на вялікі жаль, у беларускай сістэме, калі ёсць чалавек, крымінальная справа заўсёды знойдзецца. Мы шмат разоў, сотні разоў бачылі, як людзі, якіх першы раз сажаюць на суткі, пакуль яны сядзяць 15 сутак або 2 разы по 15, узбуджаецца крымінальная справа, ці яны далучаюцца да нейкай новай, і яны сядаюць у турму. Таму як бы прапаганда прапагандай, а абачлівасць і разумець увогуле, в якой краіне, якая краіна з'яўляецца нашай айчынай, дакладней, якая ўлада кіруе ў той краіне, якая з'яўляецца нашай айчынай, гэта вельмі важна. Дзякую вам вялікі, сябры. Я, дарэчы, дазволю сабе прарэкламаваць гэты выпуск, гэта інтэрв'ю на Deutsche Welle, как живется беларусам в изгнании, Водоносцева, Абсент Михалевич, можна забіць у пошук Ютуба, і я думаю, што вам адразу гэта выпадзе, і раю паглядзець, бо цікава, вельмі даўно не глядзела размову ад пачатку да канца, а тут нешта проста на адным подыхе гэта было, і вельмі цікава, калі некія думкі сугучны тваім, некія адчуванні, ты разумееш, што мы ўсе перажываем, і нават у гэтым мы адчуваем нейкую кансалідацыю. Дзякую вам вялікі. Я нагадаю, што сёння ў гасцях быў юрыст Алесь Михалевич. Дзякую, што знайшлі час. Дзякую вялікі, заўсёды рады, запрашайце. Взаемна. А для вас са студыі Еўрарадыё працавала Марыся Вайтовіч. Не пераключайцеся. Дзякуй.